Прывітанне! Вітаю ўсіх на канале Гарбата з Ангеляй. Мы зноў з Данікам, таму што гэта тая самая размова, гэта той жа дзень. Для вас, напэўна, не. А мы працягваем проста тую размову, той дыялог, які мы пачалі першы раз. Таму і кубкі те ж самы, вопратка, так і ўсё. Ну, бо фактычна мы не хацелі вас стамляць. А спадзяемся, што так будзе цікавей глядзець, таму што цяпер перайдзем да іншых тэмаў, якія могуць быць нават больш актуальныя для нашага каналу, чым папярэднія. Для пачатку, мяркую, усе заўважылі, усе ведаюць, што на нашым канале робіцца вялікі акцэнт, моцны акцэнт на тым, што канал беларускамоўны. Гэта беларуская мова сама па сабе адна з мэтаў канала. Ну, не скажу, што гэта прапаганда беларускай мовы, беларускамоўнасці, але папулярызацыя ўсё ж такі ёсць. І таксама мы паказваем, як лёгка і як добра размаўляць па-беларуску на розныя тэмы. Некаторыя думаюць, што толькі там палітыка, літаратура і сама мова. І ўсе размовы пра футбол, пра тэхніку, пра навуку, пра урбаністыку не паразмаўляеш. А насамрэч паразмаўляеш пра ўсё, абы ведаў, што сказаць. І падвучыў, пашыраў слоўнікавы запас. І я таму буду старацца, дарэчы, каб былі госці розных кантэкстаў, спецыяльнасцей і гэтак далей. І раз мы размаўляем пра беларускую мову, я хацела спытаць, як ты перайшоў да беларускай мовы, як ты дайшоў да гэтай беларушчыны, да таго, што трэба карыстацца беларускай мовай усё адно. І як рэагавалі не толькі зведкі Яговы, бо мова ўсё ж такі палітызаваная наша, так, у Беларусі асацыюецца з апазіцыяй. Прынамсі, да 20-го года даволі моцна, хаця за апошнія 10 гадоў была нейкая мяккая беларусізацыя, але ўсё адно сувязь з апазіцыяй была і не знікала. І таксама ў рэчыцы, як людзі, звычайныя людзі, з якімі ты камунікаваў, меў зносіны, рэагавалі. Наконт рэчыцы цікава, то бок в рэчыцы, канешне, ёсць курсы мовы нова, даволі добры чалавек вядзе, і ввогуле такая збіраецца, ведаеце, вельмі стабільная суполка там, але, глядзіце, большасць людзей у гэтым рэгіёне, вось у гэтым горадзе, канешне, там піраміда Маслоў крыху іншая, чым у людзей, якія жывуць у сталіцы, ці у Еўропе, ці, я не ведаю, ці у інтэлігентных такіх колах абласных цэнтраў, там, напрыклад. Рэчыцца не лечыцца, так? Так. Прывітанне, рэчыцца. Не, насамрэч добры горад, так? Не, добры горад. І добрыя людзі ёсць, але ты камунікаваў не заўсёды з інтэлігентамі. Так, і глядзіце, то бок тады, канешне ж, такія людзі з нізкай пірамідай Маслоў, яны, па-першае, заўсёды у іх ёсць звычка павышаць сваю самаазнаку за кошт таго, што хтосьці інакш выглядае, размаўляе, ці што. І, канешне, калі хто там па-беларускі, проста налады ў тэлефоне ў мяне па-беларускі, што, і панеслася. І ввогуле ім дрэнна зразумець каштоўнасць ввогуле культурнага багацця, моў, гэтак далей. Іншым проста падавалось там, капацца, што яны, мабыць, ніколі не сказу па-беларускі не казалі, але ў школе вучылі. І ты размаўляеш, і там, опа, памылачка, памылачка, неяк так. Таму, глядзіце, калі я пачаў пераходзіць да беларускай, ввогуле прыходзіць к разуменню таго, што трэба беларуская мова. Як я прыйшоў? То ў школе таксама я не хацеў вучыцца на уроках беларускай мовы. Беларуская літаратура плюс-мінус падабалася, але з тымі настаўнікамі не вельмі. Прыкладна, як і руская, але не было ў меня такого ў галаве, што гэта вельмі некая велізарная каштоўнасць. Але калі я вельмі добра ў школе вывучаў гісторыю, а пасля школы яшчэ лепш вывучаў, таму што ў школе інакш яна препадаецца. Так, інакш.
Конечно, то бок у меня такія думкі былі ў 15 гадоў цікава, вось калі б Сталін не прыйшоў, канешне, дрэнна зрабіў дыктатар, але ж так хутка краіну аднавілі. Гэта быў не я, забудуць, так, неважна. Глядзіце, то бок... Думаю, гледачы ведаюць, што такое беларуская школа, так? І праз гісторыю мне пачало разуменне, што несправядліва, что это такое, что нашу мову, мы нация, мы великая нация была, мы другие надрукавали Біблію, вогуле друкарня у нас у других в Украине, а так? Потым у нас была конституция, статут, сапраўды великая нация, і колькі укладаў беларусаў вогуле ў сусветны прагрэс нават у 20 стагоддзі гэтак далей, я гэта пачаў разумець. І вось гэта ўсё з ночу расстраляных паэтаў, з гвалтоўнай русіфікацыі, з імперыі, з паўстаннем Кастуся Каліновскага і гэтак далей, я зразумеў, што вось мова гэта тое, што трымае ўсё, то бок гэта трэба, гэта адразу табе паказвае як сапраўднага беларуса, і гэта то, на якім фундаменце нацыянальнай свядомасці будуецца. Ну, і гэта асабліва праўда для такіх краінаў, якія былі або калоніямі, або нечым падобным, ці быў вельмі моцны ўплыў іншых імперый асабліва, так, ці іншых краін. Бо некаторыя любяць сказаць, тыпу, таму што гэта ёсць у падручніках па лінгвістыцы, ці што мова гэта толькі сродак камунікацыі, так? Гэта той спосаб, якім перадаецца некая інфармацыя, галоўная інфармацыя, а канал, праз які перадаецца, гэта не важна, не трэба глядзець на гэта, але я як філолог скажу, што выбар каналу таксама частка паведамлення, якое мы перадаем. Вось гэты канал, калі б я вяла па-руску, было б не то ж самае. Абсалютна, пагадзіцеся. Ну, вось, як паставіліся, бо ты працаваў тады на завозе, так, у Рэчыцы? Як там паставіліся? Я там вельмі, я шасцей за ўсё там не размаўляў на мове, калі шчыра. Але ведалі все, што я што я нацыянальная маю нейкія гэта вось рысы, все. Ну і пачыналі, канешне. Там быў адзін чалавек такі, які прыехаў з Расіі, чамусь у Беларусь, кажа, у іх там вёска, дзе ён нарадзіўся, і горад, там вогуле там уже травой парось, щось такое. Але кажа, вось трэба знішчыць гэты язык, таму што ён не грамотны, вось рускі грамотны. То бок у чалавека вогуле быццам адна грамата, вось есть нейкі стандарт грамотнасці, вось і все мовы неяк, ну то бок гэта вельмі цікава. Ну а тыя мовы, якія нават кірыліцай не карыстаюцца, это ўвогуле не мовы, так? Толькі руская. Ось, ну, цікава. Чалавек быў, я з ім даволі так моцна пасварыўся, і не толькі я, на мой бок там сталі людзі і казалі, што чамадан вакзал Расія. Ось, але, ну, гэта, дарэчы, добра. Але, глядзіце, ну, прыкладна такое стаўленне, ці стаўленне ха-ха, ён адрозніваецца. А наконт, дарэчы, сродкаў камунікацыі, я адчуваю, калі я размаўляю па-беларуску, думаю па-беларуску, я адчуваю сябе іншым чалавекам. Я адчуваю сабе іншую ментальнасць, іншы характар і гэтак далей. Гэта вельмі важна, таму што вось, напрыклад, калі мяне штосьці бесіць, я размаўляю па-рускі. Таму што, ну, гэта проста чаму? Таму што ў рускай мове шмат агрэсіўнасці. І ведаеце, канешне, я ругаюся і па-беларускі, і магу псіхаваць, але ад мовы, ад гэта, вось, гэта як мова праграмавання ёсць, так? Там ад ёй шмат чаго залежыць, на яком мове пісалася праграма. Гэта таксама. Таму я лічу, канешне ж, вельмі права Анхела, што ад мовы ввогуле залежыць, якая вы асоба, вельмі. Вось. Добра, як паставіліся сведкі Яговы? Вельмі цікава, былі людзі даволі нармальныя, якія ставіліся добра, былі, якія смяяліся. Шмат хто хваляваўся, што гэта данік, ён на палітыку палез. Вось. Гэта грэх, нагадваю. Так. Былі такія, што вось гэта все мова мёртвая, гэта навошта вам. Самае цікавае, што часцей за ўсё гэта людзі пераехалі ў дзяцінстве сюды, ім чамусьці дрэнна было вялікай і магучай з вялікай мовай краіне, не буду назву называць. Вось. Яны пачыналі вось, і самае цікавае, што палова людзей кажуць, што ты вось апазіцыянер расты,
мовой карыстаецца, іншыя кажуць, што гэта вось Лукашенко заставляе ўсіх на мове размаўляць, і ты вось ты што вось за Лукашенко, што ли? Лукашенко? Так, яны просто не ведаю, ніколі яго не глядзяць, ці што, не ведаюць, як он першы раз чую. Не, а у меня были такие предъявы, и что, коли б не Лукашенко, и он все просовывает, так все ніхто не хоче размовлять, это ось треба тримати національну ніку. Ось, ну, это так само, люди з російським у голові мозгом, які слухають Пугачову і так далі, ви розумієте, общем. Тому цікаві були пред'яви, але були нормальні, добрі люди. Ведаете, я просто, коли приезжал в Минск, там насправді все просто переключался, ну, некалькі год на белорусскую, бачу, нормально ставится. В регион приезжаешь, дрэнна ставится. И я так ось вельми мару переехать в Минск, и вельми рад был переехать, коли шчыра. Ну так, шкада, што не вельмі доўга пратрымаўся у Менску, ну, праз палітычныя абставіны, канешне. Ну, і я хацела таксама патлумачыць. Я думаю, гэтая гісторыя была, ну, некалькіх інтэрв'ю, так, ці дзе яшчэ, можа, у тваім таксама блогу была. Так. Ну, там можна паслухаць больш, ну, шырокую версію, даўжэйшую. А раскажы коротко, як ты патрапіўся, чаму быў вымушаны з'ехаць з Беларусі? Ну, як? Як ты патрапіў у Еўропу? Ну, як? Я пачаў, глядзіце, я не памятаю, мы у той серыі размаўлялі про то, як я пачаў выхадзіць на... Ну, як ты пачаў выхадзіць, казалі, так, але вось як дагуляўся, не казалі. Ну, глядзіце, я заўсёды, калі гуляў, вось, стараўся гуляць у цэнтру прыкладна калоны. Так, стараўся гуляць, ну, крыху у меня з геаграфіі, і ввогуле у меня бацька, прадзед, дзед, все паляўнічыя былі, бо я сведак, шкада, але, ну, засталося. Я глядзеў перыметр, дзе там, што вельмі уважліва, і ніколі не трапляўся, калі нават былі даволі добрыя такія розныя сітуацыі, але 25-го, вось, калі быў народны ультиматум, кастрычніка, так, вельмі такое, ох, там, так, настолькі, все, і пашлі, павернуў все-таки на Орловскую вуліцу, там з Бангалора колона поворачивала, чамусь усе забылі, што калі некалькі колон ішлі на Дразды, таксама было амаль, што не захапілі колону на Орловскай, але тады людзі зразумелі, што ёсць гаражы, вось в той раз мы не зразумелі. Ввогуле, навошта туды павернулі, і я пашоў, ну і фактычна так яны зрабілі такой нейкі капкан, які мы, дарэчы, і смаглі крыху псіхалагічна прарваць, мы рэзка іх пабежалі, яны уехалі. Але потым паляселі гранаты з баку, мы во двары, а во двары схапілі. Ну і што, потым два тыдні я сидзеў, дарэчы, вельмі ну, 23-34. Так, вельмі такое інтэлігентнае асяроддзе, шмат размоў пра універсітэт патрапіў. Так, вельмі цудоўна, прям такія размовы. Такія курсы, так, семінары. Я скажу, быццам... Толькі ежа не вельмі добрая. Так, быццам я на Ареапагі нейкам. Ну, разумееце, в древней Грэцыі, так. Толькі, вось, і, ну, калі я выйшаў, вось, ужо разумела, што я ў гэты ж дзень выйшаў са сведкаў, таму што... Ну, бо яны зразумелі, што калі сядзеў палітычна і схапілі на Орлоўцы, это значыць, што ён умешаны ў палітыцы. Ну, так. Інакш не бывае. Не, яны хацелі... Тады не бывала. Цяпер могуць трапіцца людзі, якія нават увогуле ніколі не пратэставалі. Але тады ў кастрычніку яшчэ, калі цябе схапілі на мітынг, это значыць, ты хадзіў на мітынг усё ж таки. Ну, так. Ну і як, была такая ситуация, что яны пачалі тэлі ціснуць, што я просто напісаў крытыку арганізацыю пост, яны такі, все, а адступнік, так, адступнік. Гэта ў сведкаў Яговы, это самы дрэнны чалавек на свеце, гэта быццам ён хворы, там у яго там бешенства некае, там праказа, яны карацей вам кажуць неправды, а вы нават ад іх не трэба вам ні аднага слова чуць, інакш яны вас быццам, ну, ковідам нейкім. Спакушаюць, так, гэты адступнікі. Бо яны чумой захварэць. Ну, таму што то, што яны кажуць, мае сэнс, бо, ну, блін. Хвіліну-две яны бы ў сваёй веры сумняваліся ўсё жыццё. Але вось праз тыдзень, калі ты ўжо думаў, што ўсё больш-менш спакойна, адкрылі угалоўку. Так, і прыйшлі за мной. Ну, і там ператрус у кватэры, так, ну, на працу прыехалі, у кватэры пашукалі, знайшлі наклейку одну, так, бело-чырвона-белую, ці што? Не, яны знайшлі
яны знайшлі 2 балончыка. О! Вось, я быў крыху шоку такім цікавым гэтым. Ну, але ведаеце, што такое балончыкі? Ну, это ж не... Вось, і яны сцібрылі мой iPad, тому что там знайшлі... А, так, на нём была налепка з пагоні, яны такія, о, што гэта такое, забаронена сімволіка, яка забаронена. Вось. Ну і чамусьці ўшлі. Ну, іх было... Отпустили з телефоном нават, ну... Шмат ператрусаў іх было, ці што... Невядома чаму. Ну, Я вырашыў не даведацца, так? Я вырашыў не тэставаць гэта, чаму яны павінны яшчэ раз прыйсці, што вось засаў, не засаў, вся гэта дурноту, я вырашыў не тэставаць іх, ну і добра зрабіў, таму што я ведаю... Да бацькоў потым прыязджалі, так? Так, у Рэчыцу. Аж да Рэчыцы. І ведаеце, ёсць мінская урбаністычныя платформы, хлопцы-архітэктары сядзяць, таму прыкладна па тым жа справам, што і я, таму лепш было з'ехаць. Ехаў ва Ўкраіну, там у Кіеве атрымаў гуманітарную візу, і цяпер Данік жыве ва Вроцлаве, але цяпер ён у Іспаніі. Вось, і гэта апошняе ад мяне пытанне будзе, а потым дам табе трошкі вольны мікрафон. Якія ў цябе ўражанні ад увогуле Еўропы, ад Польшчы, ад Іспаніі, вельмі адрозныя, ну, бо людзі любяць казаць пра калектыўны захад, але гэта вельмі розныя краіны, так? Ну, як табе? Ну, што агульнага, што асаблівага, і, ну, якія твае думкі? Ну, так, ведаеце, ну, першае, што европейцы даволі рацыянальныя па параўнанні з намі. То бок, я ведаю, што у іх даволі больш даходы, чым у нас, больш грошай і ўсё іншае. Але чамусьці шмат у каго Audi 80 можна пабачыць. Не, ну, не шмат у каго, але на падтрымленых інамарках ездзяць не такія дарагія аўтамабілі, не такія дарагія смартфоны, як у Мінску, чамусьці адзенне. І все вельмі, ведаеце, больш рацыянальна і больш думаюць о самаразвіцці, або ўсім чым аб рэчах. Аб рэчах, такога культа рэчаў, як у глубінным беларускім ці рускім, там, украінскім грамадстве няма чамусьці. Гэта вельмі кідаецца в вочы. Вось, кідаецца в вочы тое, што я не бачыў, каб хтосьці з еўрапейцаў лез табе ў душу і штосьці хацеў там выправіць. Ну, гэта можа рабіць твая сям'я. Так, калі ты еўрапеец, і у цябе, ну, гэта я кажу, бо гэта мой выпадак. Вось мая бабуля можа лезці, але мала знаёмы чалавек, і я пра гэта, думаю, казала. Так. Нават, звычайна не скажа нічога, нават калі яму не падабаецца, як ты жывеш. Ну, ведаеце, у нас можа быць такое, што ты у супермаркеце там просіш 10 мяса, там, ці што, і табе кажуць, а я вось апранаўся інакш, і ввогуле там ты па жыцці, ось я вось табе ўжо 10 раз заўважыў, я там Шерлок Холмс, і табе трэба крыху там інакш сваё жыццё лазіць. Вось, тут всем плюс-мінус по боку, і гэта добра. Людзям не по боку, то бок калі дрэнна штосьці бывае, всю салідарнасць, людзі скідваюцца, я бачу, там і ў Польшы скідваюцца, калі нейкія там пажар у кагось есть. Але вось гэта вось так названы клопат, яго няма. Вось. Што яшчэ хочацца сказаць? Ну, вось рацыянальнасць у сэнсе ввогуле таго, што людзі любяць ствараць вакол сабе камфорт. Ну, гэта такі рацыянальны камфорт, то бок заўсёды, калі там хтосьці ідзе там у парк на траве рассцілаць, вельмі у всех все прыемна, там чыстенька, все, але няма такого кітча. Вось няма такого, што вось у меня там залаты аград рэшу. Так, залатая канапа, вось гэтага няма. І, дарэчы, вельмі шмат людзей займаецца больш здаровы лад, ну, это я про агульную Европу. Больш здаровы лад ежы у людзей. Ну, жыцця, спорт. Так? Спорт, шмат людзей бегаюць, ровары. Хаця в Беларусі спорт. Больш я столькі, вось, ну, у нас чипсы, піва, бульба вельмі все жаранае. Ну, у параўнанні колькі людзей бегае і на роварах ездзіць у Еўропе, ну, гэта пра Европу. Вось, а што скажаш пра Іспанію? Які ўражанні? Ты тут у гасцях на тыдзень прыляцеў, так? Вось.
Ага, ну, Некалькі дзён. спякотна. Ну, Ну так. Спякотна, вельмі добрая інфраструктура. Вось па урбаністыкі, калі казаць, ну, канешне, шмат людзей карыстаюцца аўтамабілем, гэта бачна, але вельмі добрая інфраструктура ў сэнсе, вось на Польша не стаіць побач пакуль што. Вось, і гэта кідаецца в вочы, але я заўважыў, што таксама людзі не лезуць ні ў якія справы, што шмат спартоўцаў. Я прав? Так. Шмат спартоўцаў і ось сервіс, все іншае, усе, вось ва ўсёй Европе таксама, все вельмі ветлівыя, все. Ну, гэта потым кажуць, ой, они прыкідваюцца, гэтыя амерыканскія усмешкі. Не, вось амерыканскія усмешкі, я не ведаю, існуюць ці не, ну, у сведкаў яны ёсць, так? Але я тут в Европе не бачу, людзям прыемна. Ну, людзі проста добрыя. Так. Некаторыя проста не могуць успрыняць таго, што людзі могуць быць проста добразычлівыя. Так. Гэта мяне заўсёды раздражняе, што ты заўсёды усміхаешся, але ты фальшыўка. А я не фальшыўка, я так сацыялізавана, чаму я павінна глядзець вось такой мордай? Ведаеце, заўсёды, калі штосьці робіцца, у савецкім грамадстве кажа, што яму за гэта трэба. То бок ён шукае нейкую выгаду. Вось, калі памятаю, ЕПАМ планшеты дзецям в школу хацеў раздаваць, і там бацькі паднялі шум, што гэта там айцішнікі за намі сачыць, хочуць за вачамі дзяцей, там штось. Вось. Гэтага няма, ну і вельмі, я так скажу, ну, таксама людзі, такой камфорт. Вось нейкія дробязі, больш дробязі, чым Польшы. З кафлю шмат такіх вось вывесачак. Там, ну, розныя такія рэчы, што в быту заўважваеш у горадзе, што людзі стараюцца все аблюбаваць, што вось яны любяць то месца, дзе жывуць. Не то, што у меня ў хаце комфорт, плазменный телевизор, канапа золотая, а ў пад'ездзе там нагажана, і мне по барабану, що там соседа здохла корова, мне вельмі добра. Не, тут такого нема, і вельмі гэта кідаецца вось у Іспаніі у вочы. Вось яшчэ што кідаецца в вочы, што вельмі вялікі гістарычны вось пласт, то бок, ну, параўнанні со славянской нацией, то бок. Ну, я думаю, это тому, так, что не поспели знищать настольки. Ну, трошки знищали, вядома, грамадзянская вайна, але ўсё. Так, гэта тут не было ні першай, ні другой, і, вядома, не было камуністычных уладаў вельмі доўга, так, каб усе, напрыклад, касцёлы. Ну, спальвалі, вядома, ў 30-х, але не шмат. Ну, не ўсе, так, як у Беларусі маглі амаль усе, у Расіі. Я вось нават, ведаеце, заўсёды, калі чытаў Біблію, вось гэтыя кніжкі, там заўсёды там пра Італію, пра астравы, дзе Павел там плаваў. І, ну, прыкладна ўражанне, што такое Сярэдземнамор'е было. І вось я нават вось віядукі штосьці бачу, і прыкладна прыроду, плюс все, што засталося зараз пабудавана. Я вось адчуваю вось гэты дух, які на выявах бачыў, ну, пра Сярэдземнамор'е, то бок не губляецца гэта. І не важна, што тут сучасныя там цягнікі, ці што будынкі, не, вельмі адчуваецца, што ты вось у Сярэдземнамор'і вось такім, вось нават, ну, не ведаю, вось гэта чарапіца, все, ну, вельмі цудоўная атмасфера. Добра, ну, у выніку ўражанні пазітыўныя. Ты хочаш што-небудзь яшчэ сказаць падпісантам? Ну, па-першае, глядзіце канал Гарбаты з Ангелай, чытайце Ангела ў соцсетках, вельмі разумная дзяўчына, моя зарушоная, вельмі таленавітая. Вось, я вельмі заўсёды ўражваюсь і таксама натхняюсь на сваю творчасць. Вось, таксама глядзіце Даніка, цяпер канал «Беларускі урбаніст» у працэсе пераўтварэння. Будуць змены, будзе не толькі урбаністыка, будзе палітыка, будзе сацыялогія, будзе, ну, там трохі пра гэта, ну, так, пра падарожжы, пра ўражанне, нейкі влог. Ну, не ведаем пакуль, як атрымаецца, але я упэўнена, што любы яго кантэнт, ну, будзе варты ўвагі. Таму глядзіце нас усіх, глядзіце, ну, рэчы, падтрымлівайце беларускамоўных блогераў, ну, так. Ну, дапівайце гарбатачкі, беражыце сябе і будзьце шчаслівымі. Да пабачэння.